Адноўлены абрад калядавання прадставілі ў гродзенскім раствабагародзічным жаночым манастыры. Вось ужо некалькі год запар падчас святак, якія, нагадаем, зараз доўжацца ў праваслаўных хрысціян, дзеці і дарослыя з нядзельнай школы рыхтуюць адмысловыя пастаноўкі і апранаюцца біблейскімі героямі, каб прынесці гараджанам радасную вестку аб нараджэнні Хрыста. Традыцыйна падчас святак вернікі працягваюць вітаць адзін аднаго словамі «Хрыстос нарадзіўся» і адказваць «Славім яго», святкуючы вялікую падзею нараджэння Хрыстова. Гэтым разам насельніцтва манастыра і гумені Гаўрыіла завіталі да гродзенскіх сем'яў, якія выхоўваюць дзяцей з асаблівасцямі развіцця. Сёлетні візіт атрымаўся асаблівым. Да калядоўшчыкаў далучыўся мітрапаліт Мінскі і Заслаўскі, патрыяршы экзарх усія Беларусі Павел. Працягам віншавання ўстаў спектакль, пастаўлены выхаванцамі нядзельнай школы пра вандроўку трох вешчуноў. Завяршылася сустрэча абавязковай перадачай падарункаў. Последующие годы, когда Христос Спаситель уже проповедовал Евангелие, то он, говоря о делах милосердия, подчеркивал, все, что вот вы делаете ближнему своему, знайте, что этим самым вы делаете мне. То есть вот такая любовь, милосердие, сострадание, которое мы проявляем к нашим ближним, этим самым мы делаем Христу Спасителю.